Метраў за 200 ад ускраіны лесу 3 чалавечыя постаці, жаночыя, як можна здагадацца па вопратцы, схіляюцца ў высокай траве. Занятыя сваёй справай не бачаць нас, ці то проста не звяртаюць увагі. Падцягваемся бліжэй, вельмі блізка, і толькі цяпер падымаюцца на ногі, на выцяжку, іх твары паварочваюцца ў наш бок. Вы хто? Што тут робіце? Чую з натоўпу чыйсьці голас. Жнем сярпамі траву забыцця. Першая жанчына абцірае твар чорнай хустачкай, глядзіць на нас сумнымі вачыма. Маё імя не каханне. Мяне згвалтавалі немцы, я камень нарадзіла. І маўчэць мой камень, і словам ніколі не адазвецца. Маё імя не прыгажосць, мяне згвалтавалі рускія. Я нарадзіла камень, ён расце і расце, да воблакаў, да неба. Ужо сонца за яго не бачу, кажа другая жанчына. Мяне завуць нявіннасць. Мяне згвалтавалі палякі. Я нарадзіла камень, ён з'ядае мяне штодзень. Яшчэ год, яшчэ хвіліна, і нічога ад мяне не застанецца. Трэцяя жанчына мовіць шэптам. Словы ссоўваюцца па чорнай сукенцы, знікаюць у траве. Мужчыны маўчаць, пераступаюць з нагі на нагу. Ці ёсць у мужчынскім маўчанні прызнанне сваёй віны? Так, адчуваю сябе вінаватым. Не умею дакладна акрэсліць, у чым мая віна, але яна жыве ўва мне. Тоіцца ў маёй галаве, а цяпер разбуджаная жаночай скарай нагадвае пра сябе халодным дыханнем. Дзе былі мы усе тыя стагоддзі? Чаго нам не хапала? Хадзіце з намі, кажу, не глядзячы ім у вочы. Не магу, адмаўляецца першая жанчына, не магу пакінуць майго каменя. Мне карміць яго трэба грудзьмі, штодня трэба. Не магу пакінуць майго каменя, круціць галавой другая. Мне ўкалыхаць яго трэба штовечар, глядзець, як заходзіць у сон. Не магу пакінуць майго каменя, кажа трэцяя. Мне сон яго бяспечны трэба вартаваць. Кожнай ноччу трэба. А вы ідзіце ўжо, нам трэба жаць. Нам трэба жаць сваю траву забыцця, паўтарае другая жанчына. Нам трэба жаць сваю траву забыцця, яна так хутка адрастае, дапаўняе першая. 3 жанчыны ў чорным пасярод лугоў аконшчыны, як 3 яліны над халоднымі камянямі. Скамянелыя жанчыны на востраве слёз, як чорны яліннік сярод пушчы. Ці нарадзіла Юлія першага сына? Ці дала яму маё імя? Якое імя? У мяне іх 3, і кожная жыве сваім жыццём, у сваім свеце. Міша ў ліпавых пахучых мёдам карунках. Міхал з націскам на літару «І» у бетоннай клетцы 4-го паверха. Міхаіл у драўлянай сіняй царкоўцы на ўскраіне вёскі. Няўжо толькі яму аднаму дадзена паміраць і ўставаць з мёртвых?